3 гады, як Расія напала на Украіну. Лічбы, якія баляць. 12 654. Гэта колькасць загінулых мірных жыхароў Украіны. Уявіце, што больш ніхто не жыве ў Мікашэвічах, Лельчыцах ці Белаазёрску. 673 дзіцяці загінулі, 1865 параненыя. Прыблізна столькі ж дзяцей вучацца ў 2 менскіх школах. Прыкладна 144 квадратных кіламетраў тэрыторыі Украіны патэнцыйна замінаваныя. Гэта як 3/4 ўсёй тэрыторыі Беларусі, дзе кожны крок можа стаць апошнім. 1313 дзіцячых садкоў пашкоджаныя ці знішчаныя. Уявіце, што ў Віцебскай, Горадзенскай і Магілёўскай вобласцях увогуле няма садкоў і дзяцей няма куды выправіць у дзень. 1910 медычных установаў пашкоджаныя ці знішчаныя. Гэта ўся Беларусь, акрамя Менскай вобласці. Людзям не было б як ратаваць сваё здароўе і жыццё. Каля 70 беларускіх добраахвотнікаў загінулі на фронце, абараняючы Украіну. Рэальныя лічбы могуць быць значна большымі, бо ў часе актыўных баявых дзеяннях і ва ўмовах акупацыі іх дакладнасць вызначыць немагчыма.